Усе дзверы збірайцеся, я вам рот замкну, а ключ знясу пад латыр-камень. Маім словам ключ і замок. Так казалі нашы дзяды, калі выганялі у поле скацінку. Як мая печка стаіць на месцы, няхай мая скацінка заўсёды будзе на месцы. А мы, Юр'я, пачынаем, а мы, Юр'я, пачынаем. А мы Бога звелічаем, а мы Бога звелічаем. Подай, Юр'я, ключы з неба, подай, Юр'я, ключы з неба. Адамкнуць і сыру зямлю, бо зямля яна святая, яна наша маці, яна нас корміць, поіць, а прыйдзе час і да сябе прыхіляе. У 1982 годзе у вёске Старыя Юркавічы Любанскага раёна я запісаў баладу пра цмока ад Ірыны Іванаўны Брагінец. Таму бачыце, колькі жывуць песні на Беларусі. Да была зямля не свянцоная, да былі людзі не хрышчоныя, не веравалі Господу Богу, а веравалі лихому цмоку. Давали цмоку, что день по броку, что день по броку, по человеку. Ой, пришла и пора до самого и цара, хоть ты сам иди, хоть жену вывозь. Пошла царевна тихомолною, а с той волны смог уплывае. Ой, сослал Господь Юрия и щадлом, и с конем щадлом сам молоденька. Не стой, царевна, дай не улякайся, а ты лихий цмок, да не радуйся, дары царевна, золотый ланцуг, дай вяди цмока по всему свету, каб старые люди дивовалися, от старой веры отлякалися, каб старые люди и у церковь шли, а малых детей до Христа несли, до Христа и шли. Учора быў вельмі прыгожы абрад, рытуал, калі мы кавалачак хлеба закопвалі ў зямлю, каб у гэтым годзе быў вельмі добры ураджай. Ой, літо, літо, літечко, ой, літо, літо, літечко, Поспілого жито, житечко, поспіло жито, житечко. Ой, літо, літо, новина, ой, літо, літо, новина, поспіло жито ярина, поспіло жито ярина.